я яшчэ раз калі-небудзь не дачакаецца, усё параскідаю. О, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Привітання, сябры, салют, Буслик. Ага, салют. Ой, Буслик, а чему ты такі сярдзіты? Таму. Нічога не разумею. Яна, што з ім? Не ведаю. Дзяўчынкі і хлопчыкі, можа, вы ведаеце, што здарылася? Чаму Буслик сам на сябе не падобны? І яны не ведаюць. Буслічак, пагавары з намі, не маўчы. Мы табе абавязкова дапаможам. Мы ж сябры, а мне былі сябры не патрэбныя. Што ж ты такое кажаш? Як гэта так? А вось так. Болей ніхто ніколі ніводнага добрага ўчынку ад мяне не дачакаецца. Буду толькі насуперак усё рабіць і бурыць. Спыніся, Буслик, не растлумач нам, што здарылася. А тое, што я больш не веру ў дабрыню. Не верыш чаму? Бо я сёння цэлы дзень рабіў толькі добрыя ўчынкі і ніводнага слоўца ўдзячнасці ў адказ не пачуў. Няўжо? Раскажы, як усё было. Ну вось, напрыклад, аднаму хлопчыку я дапамог адшукаць яго машынку ў двары. Ты малайчына, Буслик. Буслічак, а хлопчык што? А ён так узрадаваўся, што адразу дадому пабег і мне нічога не сказаў. Ну, мусіць, ён проста забыўся табе падзякаваць. Ага, гэта яшчэ што? Цэлую гадзіну я дапамагаў знаёмай дзяўчынцы вучыць лічбы да 10. А як ты гэта рабіў? Ой, я запісаў лічбы на картачках. Так. Потым прасіў дзяўчынку прынесці столькі цацак, колькі было напісана. А, ты успомніў, як я цябе лічыць вучыла. Ну і як атрымалася, запомніла я на лічбу? Ой, вельмі хутка, бо я калі картачкі маляваў, стараўся, каб усё добра запаміналася. Ой, малайчына які. Ага, малайчына. Але я табе, Яна, дзякую за навуку, гаварыў? Гаварыў. А дзяўчынка не, схапіла картачкі і пайшла перад сяброўкамі хваліцца. Ай-яй-яй-яй, сапраўды няветліва зрабіла. А яшчэ я аднаму сябру дапамог прыбіраць цацкі ў пакойчыку. Сам прапанаваў? Сам, бо хацеў, каб ён хутчэй справіўся з працай. Ну, Буслик, ну ты проста герой. А толку? Хлопчыку патэлефанавалі, і ён таксама збег некуды. А я знаў, застаўся адзін. І калі ты на гэты раз не пачуў слова удзячнасці, яшчэ болей пакрыўдзіўся. Так, цяпер вы разумееце, чаму я не веру болей у дабрыню. Разумеем і паспрабуем вам усім дапамагчы. Каму усім? І ім? І гэтым нявыхаваным дзеткам? Так, бо я упэўнены, яны ўжо зразумелі, як няправільна яны з табой абышліся і зараз вельмі перажываюць. Думаеце? Нават не сумняваюся. Давай дадзім ім магчымасць выправіцца. Як? А мы да іх звернемся. Ой, сапраўды, дзякуля дабрадзей, вы цудоўна прыдумалі. Яны пачуюць і змогуць падзякаваць табе і папрасіць прабачэння. Ага, калі захочуць. Вось мы гэта і праверым. Сябры, якім дапамог наш Буслик. Калі вы нас зараз чуеце, выправіцеся, ну калі ласка. Ага, бачыце, як наш Буслик на вас пакрыўдзіўся. Нават у сяброўстве расчараваўся. А так быць не павінна, бо сябры гэта самае важнае ў жыцці. Так, і іх трэба цаніць. Ну і што? І дзе яны? Нешта ніхто не адгукнуўся. Ну пачакай крыху, не ўсё ж адразу. Ага, Буслик, ты вось што нам скажы пакуль. Хіба табе не было прыемна дапамагаць сваім сябрам проста так, не чакаючы ад іх удзячнасці? Па праўдзе,
Вельмі прыемна, пакуль не стало крыўдна. Так, это не просто дапамагаць, нягледзячы ні на што, і дараваць крыўды, але ў гэтым і ёсць вялікая сіла дабрыні. Яна мацнейшая за ўсё. Як у супермена? Нават болей. І той, хто валодае гэтай сілай, ніколі не застаецца адзін. Вось як. Ведаеце што? Ага. Дядуля Добрадзей, так. Яна, і я хочу быць такім моцным. Я буду ўсім дапамагаць, проста так, не чакаючы падзякі, і болей ні на каго не пакрыўджуся. Ой, які ты малайчына. Я нават расчуліўся. Ой, чуеце? Нехта прыйшоў. Ой, хто? Зараз даведаемся. Яночка, як ты думаешь, гэта яны? Ой-ой-ой, набярыся цярпення. Ля-ля-ля. Вось паштальён прыходзіў, пасылку прынёс. Для цябе маленькі. Вось і тут написано для нашага сябра Бусліка. Вось бачыш, а ты не верыў, сябры нас пачулі. Ой, а можа і самі ўсё зразумелі? І што там? Вось! Гэта ж та самая машынка, якую я для хлопчыка знайшоў. Ух ты! А яшчэ кветкі ад дзяўчынкі, якую ты вучыў лічыць. Таксама са словамі ўдзячнасці. Ага. А гэта табе падарунак ад трэцяга сябра. Ось, калі ласка. Дякую вам, сябры. Гэта проста нейкі цуд. Твоя сіла дабрыні яго стварыла. Так. А я для вас, сябры, зараз падрыхтаваў цікавы мульцік. Ну, так давайте яго глядзець. Давайте. Дякую, Буслік, цікавы мульцік. Ой, калі ласка. А зараз час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да адпачынку. Так, да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры мае. Калі патрэбна будзе дапамога, вы толькі скажыце. Добрай ночы, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Теплый день отплывает за